Вітаю ўсіх у студыі Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі у нашай студыі, ну віртуальнай студыі, тому что на жаль ні тут ні ў Варшаве ён зараз побач з намі, тым не менш палітычны аглядальнік, гісторык Александр Фридман. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Выбачайце, ну так лёс склаўся, вы самі прызначылі менавіта гэты дзень для нашай сустрэчы, і як адмыслова даведаўшыся гэта са сваіх, я так разумею, крыніцаў ад агентуры да гэтага дня прымеркавалі і гэты так званы усебеларускі народны сход. Таму не можам абысціся без того, каб яго троху не прааналізаваць. Але пачну я, ведаеце, з чаго? Всё ж таки, ну такое вот дэжавю, асабліва тых людзей, хто хоць трошку застаў, можа быць, там канец Савецкага Саюза, вот усе гэтыя там з'езды КПСС, там калі там Слава КПСС выходзіў на сцэну, нешта там прамаўляў, вот адчуванне, што вярнуліся. Вот яно, вот хто не бачыў, паглядзіце, навошта Лукашенку гэты партыйны калгас і навошта было яму ўзначальваць. Ну, сапраўды, канешне, калі глядзіш, назіраеш за гэтым такія асацыяцыі яны ўзнікаюць. Но што тычыцца нашай сённяшняй сустрэчы, ну я як бы тут у гэтым сэнсе сам вінаваты, бо я яе абраў, так асабліва не задумваючыся пра тое, што зараз будзе адбывацца гэтае мерапрыемства. А потым, калі я паглядзеў, калі мы сустракаемся, мне стала зразумела, што прыйдзецца ж сачыць са ўсім, што яны там кажуць, як яны там глядзяць на гэта, што там кажа Лукашенко і іншае. Таму вось і прыйшлося за гэтым усім пасачыць. І, канешне, у гісторыка, які займаецца савецкім часам, познім савецкім часам, а я сапраўды там не скажу, што ўжо так актыўна, але ўсё ж таки брэжнеўскай эпохай я таксама займаўся навукова і часткова займаюся, но асацыяцыі там ідуць, канешне, зразумелыя. Гэта ўсё вельмі, і то, як яны, гэты антураж, і прамовы Лукашэнкі. Гэта моцна, канешне, нагадвае тыя часы. Ну, канешне, ёсць і асаблівасці. Асаблівасці ў тым, што імправізацыя ў тыя часы ў савецкія там было куды менш. Там была прамова, там была адпаведная рэакцыя на партыйных з'ездах, а тут вось Лукашенко, ён сябе дазваляе і адыходзіць ад паперкі, выказвацца на розныя тэмы. Так што ў гэтым сэнсе імправізацыі больш. Навошта гэта Лукашенку? Ну, яшчэ тады, калі ён выкарыстаў гэты ўсебеларускі народны сход у першы раз у 96-м годзе, ну яму гэта было патрэбна тады палітычна у супрацьстаянні з Вярхоўным Саветам і іншае. Гэта так вядомая гісторыя. І відавочна, што яму гэта ў 96-м годзе спадабалася. І пасля 96-го году гэты інструмент ён выкарыстоўваўся, але выкарыстоўваўся, ну, уласна кажучы, прапагандысцкі. Нічога большага за прапаганду там звычайна не было, не назіралася. Гэтым разам гэтым разам трошки інакш. Відавочна, што пасля падзеяў 20-го году, якія моцна Лукашенко напужалі, спалохалі яго, яму прыйшлося нешта рабіць, яму нават хаця б гіпатэтычна прыйшлося задумвацца пра нешта такое кшталту транзіту, каб забяспечыць сябе, каб захаваць інструменты кантролю над уладай на той выпадак, калі прыйдзецца сысці з прэзідэнцкай пасады. Вось таму была і задумана на ўсялякі выпадак. У гэтыя для Лукашэнкі неспакойныя часы была задумана гэтая канстытуцыйная рэформа і ўсебеларускі народны сход. Усё гэта было прынята таксама яшчэ ў 22-м годзе, на самым пачатку вайны. Як вядома, ужо тады патрэба паступова ў гэтым знізілася, і тое, што сход адбываецца менавіта зараз, у 24-м годзе, ну, гэта для Лукашэнкі, гэта паказвае, што такой ужо патрэбы не было. Быў бы ён ім патрэбны, арганізавалі бы ў 22-м. Арганізавалі ў 23-м, зрабілі ў 24-м. Ну, мяркую таму, што для Лукашэнкі гэта такі вельмі сімвалічны год. 30-годдзе ва ўладзе, 70-годдзе ягонае ўласнае. Вось таму правесці гэты сход, які яму відавочна як фармат падабаецца, гэта для яго было прынцыпова важна.
практычных вынікаў там няма і быць не можа, бо Лукашенко на дадзены момант ён не патрэбны. Сход планаваўся як магчымы адзін з варыянтаў транзіта. Ніякага транзіта на данный момант не назіраецца. Транзіт Лукашенко напэўна пры ніякі транзіт ужо давно не разважае і разумее, што нават калі б ён жадаў сёння сысці з прэзідэнцкай пасады, ну хто ведае, ці дазволілі яму яго расійскія сябры гэта зрабіць. Ім, як мне падаецца, патрэбны на чале Беларусі менавіта ў аператыўным кіраўніцтве ўсімі працэсамі не толькі як кантралёр нейкі ўсіх працэсаў, менавіта вось такі чалавек як Лукашенко. Ну то бок прыладу такую стварылі. Рэформа Канстытуцыі прайшла, пра гэта так ужо казалі. Ну а што цяпер рабіць? Ну не адмовішся ўжо ад яго, трэба праводзіць. Ну таму Лукашенко яго праводзіць, і напэўна ў прапагандысцкім сэнсе гэта самы такі вялікі сход, пра яго сапраўды шмат кажуць, і Лукашенко наўмысна робіць правакацыйныя, жорсткія, ну, мякка кажучы, не вельмі зразумелыя заявы, яшчэ і да таго, каб прыцягнуць увагу для сябе, ну, гэта робіць звычайна, але і прыцягнуць увагу да гэтага сходу. Ну, прапагандысцкае мерапрыемства. Зараз яны яго правялі, Лукашенко кіраўніком абралі, ніякай практычнай патрэбы ў гэтым сходзе на данный момант няма. Праз некаторы час гэта ўся тэма, яна просто сыдзе, і пра гэта ўжо размаўляць ніхто не будзе. Глядзіце, я вот звярну увагу на один момант. Там можна да всяких там тэзісаў, пасылаў, развагаў казаць, там увогуле как бы слухаеш і думаеш такія адныя думкі: Боже мой, ну і трыпло. Асабліва калі там пачынаюцца размовы про тое, что вот калі мяне народ попросіць, то я, конечно, посінелыя пальцы разожму, і вот там вот не будзе. Так народ попросіў конкретно, калі ты приехал на МЗКТ, вот что-то, ну вот как-то вот не произошло, и гэта мы чуем даўным-даўно, и думаешь, Боже мой, няўжо засталіся тыя, хто яшчэ вот у гэтае пустаслоўе нейкае верыць. Але пра іншае, калі прапагандыст Прыдыбайла у яго там спытаўся пра ВНС гэтае так званае, Лукашенко адразу: ай, Боже мой, гэта ж недзе там, яны там будуць збірацца раз на год, нешта там сядзець вырашаць. Вот. Але у той же час ён звярнуў увагу: ну вот я ім дэлегаваў некаторыя паўнамоцтвы, якія былі у прэзідэнта і так да халеры ўсяго аддаў ім, ну напрыклад, аб'яўляць вайну, удзельнічаць у вайне ці не. І такое ўражанне, што у прынцыпе на фоне таго, што адбываецца зараз ва ўкраіне, і ствараўся гэты ВНС толькі дзеля таго, каб перадаць яму вось гэтыя паўнамоцтвы зацверджання, там скажем, удзелу не удзелу ў нейкай там вайне, што калі Крэмль прыцісне яму хвост ці яшчэ што-небудзь, то ён мог сказаць: так я ж за, але ж вот гэты вот УНС ён жа не зацвердзіў, а ў іх же ж вот па усіх вот гэтых патрабаваннях яны павінны зацвердзіць, а без зацверджання не магу, і ўсё. Ну, я думаю, что Кремль тут такие жарты не зразумее. Ну, и шчыра кажучы, ён, конечно, можа такое казаць кому заўгодна, але не тым, хто чулі ад яго вядомыя словы: бываюць часы, калі не да законаў. Так что я думаю, что калі нешта падобныя гульні будуць ісці, я думаю, что іх не будзе, дык у Крамлі яму нагадаюць пра тыя самыя заўваги, пра тое, што бываюць часы, калі не да закону, і асабліва ў часы вайны і іншае. У мяне склалася вось такое ўражанне, хутчэй, што ён сабраў гэтую сваю блізкую да яго номенклатуру. І гэтым людзям трэба, ён яшчэ раз падкрэслю, я думаю, што яны і без гэтага зразумелі, што іх туды вылучылі і накіравалі Мінск, у Мінск, тое, што яны належаць да вось гэтага бліжэйшага кругу Лукашэнкі, што гэта важныя для яго людзі, што гэта праваднікі яго палітыкі. Вось, а вось тое, што ваенная тэма была, яна як бы раз вось звязана з тым, што напэўна гэтыя людзі там атрымаюць нейкія метадычкі ці ўсё што заўгодна, нейкія тэзісы, і дзе ім будзе яшчэ раз патлумачана з пункту гледжання Лукашэнкі актуальная сітуацыя, і абавязак гэтых людзей будзе рыхтаваць
грамадства і дзейнічаць адпаведным шляхам вось у таких надзвычайных умовах. Лукашенко ж сам про гэта сказал. Ён кажа, вось мы там на Савете бяспекі абмеркавалі, гэта у нас там было ўсё кулуарна, гэта было тайнае паседжанне, але вось мы вырашылі, что вы павінны про гэта даведацца. І вось вы даведзеце, про што яны там даведаюцца. Ну, напэўна, про тыя рэчы, якія Лукашенко і без таго агучыў. Ну, для Лукашенко гэта, канешне, важна, калі там будзе нейкая надзвычайная сітуацыя, якая заўгодна, ён, канешне, будзе аддаваць загады, гэта ўсё зразумела. Тут жа для яго важна, каб былі выканаўцы, которые насамрэч гэтыя загады выканалі і зрабілі то, што ён пажадае. Ну, вось кансалідаваць гэтую номенклатуру вакол сябе, сказаць, вось мы ўсе разом, я на чале вас, і мы ўсе ідзем наперад, вы ўсе, як казаў Лукашенко, лукашысты, лукашыстамі застанецеся, не лукашыстаў тут няма. Вы эліта лукашызма. Так, не, ворагаў тут няма, ён так сказаў. То есть вот хто лукашысты, тыя вот нармальныя, а ўсе астатнія, хто не кланяецца у зямлю, той уже вораг адразу. Так, ну, я думаю, что с пункта гледжання Лукашенко любы не лукашыст, любы чалавек, які яго не падтрымлівае, з'яўляецца ворагам. У яго ў гэтым сэнсе у яго шэрага няма, у яго ёсць толькі чорная і толькі белая. Вось кансалідаваць гэтых людзей вакол сябе за добрасць, канешне, яны ж там атрымаюць і адпаведную увагу, адпаведныя падарункі і іншае. Гэта адна з мэтаў. Вось, што тычыцца гэтай номенклатуры. Но галоўным чынам гэта, як я ўжо казаў, гэта прапагандысцкая падзея. Вось калі гэта рэфлексаваць і сачыць уважліва, ну і адкінуць гэтыя эмацыянальныя моманты, ну нават людзі, якія вельмі сур'ёзна ставяцца і аналізуюць, калі я пра сябе магу сказаць, калі ты чуеш ну просто глупства, яшчэ раз глупства, то першыя эмоцыі, якія ў цябе прыходзяць, не неяк сур'ёзна да гэтага паставіцца, а назваць гэта сваімі словамі, такімі досыць рэзкімі словамі. І тут, калі слухаць тое, што яны там кажуць і што кажа Лукашенко, то вось тут нагоды для эмоцыяў хапае. Але калі мы гэтыя эмоцыі адкінем і зададзем такое спакойнае пытанне, а што гэта ўвогуле было? Якія перспектывы? Што можа там быць канкрэтнае? Што мы можам пабачыць, акрамя вось гэтых гучных, правакацыйных і зневажальных часам словаў? Ну, адказ такі просты, ну амаль нічога. Мы чулі, яшчэ пачуем, напэўна, сёння шмат розных словаў і не больш, чым словаў. Калі, напрыклад, той жа Лукашенко і яго атачэнне пачынаюць разважаць там пра ядзерную зброю, як калі што яны яе выкарыстаюць, якія там яны шкоду нанясуць ворагу і іншыя, разважаюць там пра расійскі патэнцыял, як уласна кажучы пра свой, іншыя. Мяне, калі я гэта чую і бачу, мяне перад вачыма дыялогі Балаганова і Панікоўскага з аднаго вядомага фільма про тое, а ты хто такой? Ну, калі, напрыклад, ідуць там нейкія ядзерныя пагрозы з расійскага боку, ну, зразумела, мы ведаем, з кем мы там маем справу, но яны-то па меншай меры яны могуць зрабіць. У іх ёсць тая ж ядзерная зброя і астатняе. А Лукашенко і яго атачэнне, тое, што вы там кажаце, вы што, непамерную шкоду вы нанясеце? Каму? Злучаным Штатам вы нанясеце непамерную шкоду? НАТО вы нанясеце непамерную шкоду? Ну, смешна. З аднаго боку смешна, а з другого боку, што тут ужо асабліва смяяцца? У сваёй звыклой традыцыі, а сейчас я вам покажу, откуда готовилось нападение. Лукашенко узяўся ізноўку разважаць на тэму, што там с украінскага боку мяжы. І там замініравана ўся мяжа з украінскага боку, і 120 тысяч украінскіх вайскоўцаў і тэрытарыяльнай абароны знаходзяцца, і гэтак далей. Тут, конечно, адразу першае пытанне, якое ўзнікае, як любіць гаварыць Барыслаў Бяроза з гэтай нагоды: а до 22-го года такое было? Чаму это вот, адкуль это вот, як вы думаете, чаму гэта вот раптам мінныя поля с украінскай тэрыторыі, все астатняе? Можа быть, все ж таки таму, што з Беларусі хто-то что-то запусціў і пропусціў кагосьці, але не про гэта.
вы мне лепей патлумачце, чаму менавіта Кобрынскаму району так пашанцавала? Чаму туды прыйдзе найперш вызваленне і танкі НАТО? Чаму не на Ашмянскі узел? Чаму там не на іншыя якія-нибудь? Я уже не кажу про Брест, про Гродно. Ну чаму вот менавіта Кобрын? Ну тут мне цяжка сказаць, тут забрацца ў лукашэнкаўскую галаву гэта цяжка. Ну можа я не ведаю уже вось зусім банальныя рэчы. Можа он сёння нейкую там навіну про Кобрын прачытаў і вырашыў, што вось з гэтым і будзе звязана. Ну тут вельмі цяжка шукаць нейкую логіку і нешта рацыянальнае у тых рэчах, якія асаблівай рацыянальнасцю не адрозніваюцца, я б сказал бы так, якія самі сябе супярэчаць. Ну Лукашэнкі ж атрымліваецца з аднаго боку сказаць, што украінскае войска амаль ужо знішчана, там ужо нікаго не засталося, ужо ваююць гэтыя палякі і іншыя, а тут атрымліваецца, што толькі ў тылавым раёне на памежжы з Беларусю сканцэнтравалі 120 000. Калі сапраўды 120 000 там, дык што у Украіны такія велізарныя страты, як падкрэслівае сам Лукашенко, як падкрэслівае расійскі бок, ну а яны ідуць рэчы, якія самі сябе супярэчаць. І яшчэ можа там нейкая інфармацыя, дагадкі, ўсё што заўгодна ў іх ёсць, але там вельмі шмат фантазіяў, уласных уяўленняў, і шукаць там нейкае рацыянальнае зерне, ну, мне падаецца, гэта такая справа цяжкая, галоўная марная. Яшчэ один момант хацеў бы звярнуць увагу. Я разумею, вот, дакладней не разумею, здавалася б, ну вот деду ўжо у госці к Богу трэба сабе збірацца, а ў яго ўсё ніяк дзіцячыя траўмы не пройдуць, яго відаць, можа быць, там дразнілі у дзяцінстве, і вось да гэтага часу вот гэтая траўма з дразнілкамі у яго сядзіць, он не можа стрымацца, каб там вот это вот лахушки, ціхушки, і вот гэта такое сабраліся там 1700 дядяў тётак з начосамі у пиджаках с отлівам, і вот такое вот это вот детские травмы свае выліваць. Ну гэта можа быть вот психіятр Шчыгельскі патлумачыць, что там было, ён паабяцаў, что праглядзець гэта ўсё і вынесе свой вердыкт як доктара. Але я да іншага, ён же ж конкретно, не баючыся нічога, прыгразіў сваім апанентам, да якіх дастаць не могуць, якія за мяжой, што за вас потерпят ваши свояки. Я просто процитую. Уже хочу сказать очень такую радикальную вещь. Вот все, кто сегодня собирается нападать на Беларусь и готовится там, не забывайте, что вы очень сильно вредите своим родственникам. Не забывайте, что у вас какая-то собственность здесь есть. Советую уже забыть про эту собственность, но не ставьте под удар своих родственников. То есть мало того, что они уже конкретно сказали, что мы у вас крадем тое, что належыць вам, тому что у нас не до законов, а мы увогуле банда и крадем что хочем, а по-другое, как бы вот як же ж там сын за бацьку не отказывая, там и все остатнее, то есть они конкретно кажут, что они будут брать закладников и катаваць невинных людей. Ну, я б тут паглядзеў на гэтыя заявы яшчэ раз у кантэксце падзеяў 2020 года. Калі абмяркоўваецца 2020 год, вот асабліва апошнім часам у незалежных СМІ, сярод у экспертнай супольнасці ўсё часцей кажуць, вось глядзіце, Лукашенко ачуняў ад падзеяў 2020 году, ён пачувае сябе упэўнена і ўсё. Так что мы проиграли, мы павінны гэта прыняць, что мы проиграли. Но я ўжо так утрырую, умоўна кажучы. Гэта не такая ўжо важная справа, что там як кажуць, але вось гэтае ўяўленне ўсё 20 год ён як бы скончыўся, трэба гэта зразумець. Лукашенко пераможца, і з гэтай рэальнасцю трэба жыць. Ну, конечно, калі глядзець сённяшняй перспектывы, і то, што Лукашенко знаходзіцца па-ранейшаму ва ўладзе, конечно, мы можам назваць яго пераможцам. Но ці пачувае ён сябе добра? Не, добра ён сябе не пачувае. Ну, в прынцыпе, калі ў цябе все добра, ты ўсіх
перамог, тебе там няма чаго клапаціцца, за табой вялікі Путін у двухгодці, у цябе ёсць ядерная зброя, ну вось ты такой магутны, і ты і санкцыяў не баішся, нічога, ўсё у цябе вось добра, як кажуць прапагандысты, Лукашенко назаўсёды. Ну дык а навошта гэта ўсё? Ну, гэтыя абразы, якія ідуць, ты не можаш спыніцца, гэтая нянавісць, якая ідуць, гэтыя пагрозы, прычым такія пагрозы, у якіх ён перасякае нават тыя межы пэўныя маральныя, якія нават у лукашызме доўгі час, працяглы час існавалі. А гэта паказвае, што нікуды Лукашенко 20-й год не пераадолеў, што гэты 20-й год па-ранейшаму з ім, што вось гэтая вопыт 20-го ён застаецца, і нянавісць застаецца. Яна нікуды не падзелася. Ну а тое, што Лукашенко чалавек помстлівы, ну нічога ў гэтым надзвычайнага няма, мы ж гэта ведаем, гэта такая рыса характараў. Вось таму ідуць такія пагрозы, вось вашу маёмасць мы забярэм і падзелім сярод сваіх, а у вас таксама ёсць там блізкія, родзічы, там сябры, ну вось яны таксама могуць пацярпець. І гэта ўсё вядома, гэтая сталінская традыцыя, як пераследавалі так званых родзічаў, так званых ворагаў народа. Так што вось да гэтых словаў я бы падышоў вельмі уважліва. Я па-ранейшаму упэўнены, што сённяшні Лукашенко і яго атачэнне, яны знаходзяцца ў такім стане, што яны здатныя на любыя акцыі. Помста родзічам, канфіскацыя маёмасці, гэта тое, што яны могуць бесперашкодна зрабіць на тэрыторыі Беларусі, але я нават не выключаю і сур'ёзныя крокі па-за межамі краіны. То бок напады на апанентаў за межамі краіны, спробы выкрадаць людзей, магчыма нават забіваць. Прынцыпова бы я гэта не выключаў, таму што пэўны гістарычны вопыт ёсць. Хапае у еўрапейскай гісторыі пасляваеннай, пасля другой сусветнай вайны былі дыктатуры, якія займаліся такімі рэчамі. І, дарэчы, былі дыктатуры куды больш рацыянальныя, чым лукашэнкаўская дыктатура, якія займаліся гэтымі рэчамі. І не трэба забывацца пра тое, што за плячыма у Лукашэнкі стаіць Расійская Федэрацыя. А метады, якія выкарыстоўвае Крэмль, яны вядомыя. Так што тут можна гэтым абурацца, і гэта слушна, гэтым трэба абурацца, гэта трэба падкрэсліваць, паколькі гэта словы абсалютна непрымальныя. І я спадзяюся, насамрэч спадзяюся, што гэта словы непрымальныя і нават для большасці людзей, якія падтрымліваюць Лукашэнку. Нават тых, хто падтрымлівае Лукашэнку, што яны павінны зразумець, што там кажуць і які гэты шлях. Гаварыць пра гэта патрэбна, ну і успрымаць гэта патрэбна таксама сур'ёзна. Гэта не проста рыторыка, не проста словы. Гэта тыя словы, за якімі могуць прыйсці справа. Як вы лічыце, вот гэтыя, ну безумоўна, мы з вами уже не один раз гаварылі про тое, что для таких рэжымаў пастаянна казаць і накручваць грамадства про тое, что там вакол ворагі, нам трэба тут вакол аб'яднацца вакол лідера, тому что вот толькі там точаць ножы, бразгаюць гусеніцамі і ўсё астатняе. Але зараз пачаліся канкрэтныя размовы про тое, что там полк Каліновскага рыхтуецца, у Польшчы рыхтуюць, там трэніруюцца нейкія таксама вот тыя, хто збіраецца нападаць, нацыянальна-вызвольны рух набірае абароты, партызаншчына, перамога 2:0 і гэтак далей. Гэта у тым же самым ключы выключна ідэалагічнай накруткі, ці яны сапраўды вот вераць у гэта ўсе там і чакаюць, што вот зараз, не сёння-заўтра сапраўды на белых абрамсах полк Кастуся Каліновскага прыйдзе ў Беларусь. Дарэчы, вось тое пытанне, якое вы зараз задалі, гэта ключавое пытанне. І адказаць на яго, разважаць на гэта, адказаць цяжка, мы ж не ведаем сапраўды, што ў галовах Лукашэнкі адбываецца. Калі гісторыя з Лукашэнкам скончыцца, тады мы зразумеем, у якой ступені гэта была проста рыторыка, прапаганда, ці ўсё ж такі ён, яго атачэнне і іншыя сапраўды вераць у тое, што яны там распавядаюць. Но я прытрымліваюся таго пункта гледжання на дадзены момант ва ўмовах вайны.
Па умовах вось такой сітуацыі, як мы зараз атрымліваем у Еўропе, мы не можам сябе дазволіць вось ад усяго гэтага адмахнуцца і сказаць: ну глядзіце, ну гэта ж глупства, што яны там кажуць, ну гэта ж смешна. Любы здаровы чалавек, які ў стане разважаць, рэфлексаваць, ведае, што ніякая НАТО не збіраецца ні на каго нападаць, што гэта ну просто выглядае абсурдна. Любы чалавек, які хаця б трошки знаёмы з тымі дыскурсамі, якія зараз ёсць у заходняй Еўропе, у Злучаных Штатах, у краінах усходняй Еўропы, цэнтральнай Еўропы і іншае. Так, але пры ўсей слушнасці гэтых аргументаў, чаму мы так упэўнены, што Лукашенко таксама, у Лукашэнкі тая ж рацыянальнасць, што, напрыклад, і у нас, што ён навіны, якія прыходзяць, успрымае такім жа чынам, як мы, людзі, якія імкнуцца разважаць без канспіралогіі, з такой цвярозай рэфлексіяй і іншае. Я б тут усё ж таки прапанаваў бы іншы падыход, прынамсі не выключаць той варыянт, што Лукашенко верыць, і Лукашенко, і Путін, і Хрэнін, і Вальфовіч, і Терцель, усе яны, што яны насамрэч вераць у тое, што яны кажуць. Давайте сыходзіць з таго, што мы маем справу з канспіролагамі. Я думаю, што ў тым, што Лукашенко канспіролог, ну тут няма ніякіх пытанняў. Усё палітычнае жыццё Лукашэнкі, усе заявы, якія ён робіць па розным пытанням, гэта заявы чалавека з выразным канспіралагічным мышленнем. У канспіролага заўсёды ёсць адказы на пытанні. І чым займаецца звычайны канспіролог? Ён займаецца падборам адпаведных фактаў і тэндэнцыяў пад свае погляды. У Лукашэнкі гэтыя погляды даўно сфармаваліся. Захад гэта вораг, захад гэта тое, што хоча яго змясціць, з тым, з кем трэба змагацца. І вось гэта галоўнае, што ў яго сядзіць у галаве. Вось у гэтым я ўпэўнены, што ён сапраўды бачыць свет таким чынам. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы. Таму, што ён так глядзіць на гэтыя падзеі, усё тое, што ён бачыць звонкава, ну вось там бачыць там нейкае фармаванне, там нейкія прайшлі арганізацыйныя мерапрыемствы, альбо нехта што-то заявіў у Польшчы, у Літве, што, напрыклад, ёсць полк Каліноўскага, ці ёсць там іншыя нейкія арганізацыі, структуры у Літве, у Польшчы. Яны, можа, нічога не зрабілі. У іх патэнцыял зусім невялікі, але Лукашэнку гэтага хапае. Усё, гэта укладваецца ў яго карціну міра. Яны знаходзяцца там, яны ў прынцыпе прысутнічаюць, значыцца падгроза і іншае астатняе можна дадумаць. Так што я бы сапраўды не выключаў, што тое, што Лукашенко там распавядае сваёй номенклатуры, гэта тое, як ён сапраўды бачыць свет. У нас амаль 2000 гледачоў зараз на канале, і я хацеў бы, карыстаючыся момантам, звярнуцца да ўсіх, хто яшчэ гэтага не зрабіў. Па-першае, калі для вас гэта бяспечна, подписывайтеся на телеграм-канал спадара Александра Фридмана. Больш так вот тэрмінова зможаце актуальныя прачытаць яго аналізы і тое, што ён піша у сябе ў телеграм-канале. Ну і каб не пропусціць наши штотыднёвыя з ім сустрэчы, подписывайтеся на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, расширвайте, ну и пишите комментары. Пытанні, дарэчы, можна задаць праз донат, вельмі шмат каментароў. Калі пытанне праз донат, то зможам хутчэй яго побачыць. Спадар Александр, працягнуўшы гэтую тэму, можа быть, такую мілітарную, я звярнуся да старшыні КДБ Терцеля. Падчас сваёй прамовы ён пахваліўся, што КДБ правяло некалькі острых чекістскіх мерапрыятий на тэрыторыі Літвы. Что там было конкретно, там асабліва не зразумела, але у тым ліку там ён кажа, что проведен ряд острых чекистских мероприятий, который позволил предотвратить нанесение ударов боевыми дронами с территории Литвы по объектам в Минске и его пригородах. Ну, я так разумею, что, по-першае, маецца на увазе Дрозды,
аб'екты ў мінске, ну тому что такія аб'екты больш сур'ёзныя, ВПК ці там нафтаперапрацоўчыя ўсё ж таки не ў мінску і не ў яго ваколіцах знаходіцца. А по-другое, на смену джипам з кулемётамі прыйшлі ударныя дроны. Ну что тут скажешь, спадару Терцелю трэба там нейкія вынікі дэманстраваць, ці прынамсі тут же вядомая стратэгія, калі у тебе няма вынікаў, калі у тебе ты не там не знайшоў шпіёнаў, не прадухіліў тэракты, то трэба прыдумаць, што яны былі, тут нічога новага не было. Ну давайте просто уключым логіку. Канешне, спадару Терцелю і астатнім ім трэба паказваць, у якім добрым выдатным стане знаходзяцца беларускія спецслужбы. Яны ўсё прадухіляюць. У іх насамрэч коэфіцыент у них, ну колькі 100%, калі верыць таму ж Терцелю, што б тут не зрабілі, ўсё прадухілілі, нічога не атрымліваецца. Ну увогуле, ну як бы там хто не імкнуўся, тут правда ён тут не удакладніў, хто там быў. Напэўна, амерыканскія генералы імкнуліся гэтыя дроны запусціць, і у іх не атрымалася, бо яны ж не ведалі, з кем яны маюць справу. Это ж беларускі КДБ, это вам не просто так, это ўсё сур'ёзна. Ну, калі без жартаў, канешне, мы ж бачым сёння сітуацыю і з боку Украіны. Тое, што, напрыклад, робіць Украіна на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Якія там ёсць паспяховыя акцыі. Зразумела, далёка не ўсё тое, што робіць Украіна, паспяхова. У іх бываюць і правалы, пра гэта не паведамляюць. Далёка не ўсе тыя акцыі, якія яны плануюць, у іх атрымліваюцца, але ўсё ж такі, нават тое, што мы бачым, нават гісторыя з расійскімі НПЗ ў розных рэгіёнах краіны, ну гэта паказвае, што той, хто сур'ёзна пачне ваяваць і умее гэта рабіць, а украінскі бок і таксама НАТО сапраўды гэта, яны умеюць гэта рабіць, калі патрэбна. Ёсць адпаведныя вынікі. І гэта вынікі ў Расійскай Федэрацыі. Ну так што, я задаю себе пытанне, калі б там нехта насапраўды пажадаў бы з боку НАТО, з боку Украіны, пажадаў бы нанесці шкоду Лукашэнку, так што ў іх не атрымалася? Ну, атрымалася, канешне, атрымалася, но нічога такога зараз не адбываецца, і тое, што гэта не адбываецца, гэта не сведчыць, з майго пункта гледжання, пра паспяховую працу Терцеля і кампаніі. Гэта сведчыць пра тое, і гэта абвяргае іх тэзісы, што ніхто такімі справамі ў дадзены момант не займаецца. Але галоўны ў дадзены момант. І гэта, мне падаецца, ўсё ж такі і Лукашенка, і Терцель, і Хрэнін разумеюць, яны бачаць, яны выдатна бачаць, што адбываецца на тэрыторыі Расіі, і ведаюць, што калі будзе прынята адпаведнае рашэнне з украінскага боку, я не кажу ўжо пра НАТО, тут НАТО гэта іншая гісторыя, з украінскага боку, то могуць быць вельмі сур'ёзныя непрыемнасці для лукашэнкаўскага рэжыма і для ўсёй краіны, дарэчы, на тэрыторыі Беларусі. Так што гэта ў іх інтарэсах, перш за ўсё, нічога такога не дапусціць і паводзіць сябе адпаведным чынам. Калі Лукашенко кажа, там было вельмі досыць такі цікавы момант быў, калі ён там пачаў палякам абяцаць, што ён не збіраецца нападаць на Польшу. Ну, канешне, беларуская армія, яна ж такая, што ёй толькі нападаць на Польшу і разам з Польшай на ўсе краіны НАТО. У гэты момант Лукашенко не хлусіў, ён кажа правду, ён не збіраецца і ён не жадае нікуды нападаць. Але ж гэта не ягонае рашэнне. Не ён прымае рашэнні наконт таго, з кім і як ваяваць. Гэтыя рашэнні прымаюцца ў Маскве. І калі Масква для сябе вырашыць, што вось Лукашенко павінен пайсці ваяваць, павінен пайсці ваяваць в Украіну, павінен пайсці ваяваць супраць Польшчы, Літвы, каго заўгодна, то яго іншых магчымасцяў не будзе, прыйдзецца ісці. Ну да, до Польши мы трошку вернемся пазней. Давайте вот адыходзячы ўжо ад гэтай тэмы усебеларускага хуралу, вы все ж таки сказали, что вымушана, ведаючы, что я ўсё адно не абыйду гэтую тэму, глядзелі, я тут задаваў пытанне, але можа быть вы самі хацелі б вот на што звярнуць увагу, што кінулася вам у вочы, там якія месседжы там по настроі, ну апроч соннага тура, які ледзь не заснуў слухаючы дакладчыкаў, што яшчэ звярнула вашу увагу?
Ну, ваяўнічасць звярнула такую увагу на маю увагу, што вось ён быў такі што тое, што мы пакуль бачылі, яно было такім радыкальна антызаходнім. Ну, напэўна, тое, што гэта радыкальны антызаходні накірунак, ён знаёмы. Ну, зараз гэтага было сапраўды вельмі шмат. І гэтыя заявы, якія рабіліся. Гэта, ведаеце, вось я калі за гэтым сачыў і параўноўваў вось мінулы сход, які быў, я, шчыра кажучы, чакаў, што гэта будзе, так бы мовіць, сход пераможцаў, калі выкарыстоўваць савецкую тэрміналогію з 30-х гадоў. Вось мы перамаглі, мы лукашысты пераможцы, усё ў нашых руках, мы пазбавіліся ад гэтых беглых, мы выстаялі ў 20-м годзе, нас не ўзялі санкцыі, мы не ўцягнуты ў вайну, вось мы такія моцныя, выдатныя, мы ідзем наперад. Вось я чакаў нечага ў гэтым накірунку. А тое, што і зараз там ідзе другі дзень, гэта не сход пераможцаў. Гэта сход тых, хто гарыць помстай, хто жадае помсціць і не ўпэўнены ў тым, што ўсё так добра, што ўсё наладжана, што ўсё атрымаецца. Ну там няма вось гэтага аптымістычнага погляда ў будучыню, які можна было ўсё ж таки чакаць ад Лукашэнкі, які насамрэч у сваім палітычным жыцці шмат пра што прайшоў, і так ці інакш 3 дзесяцігоддзі, ну просто фантастычны тэрмін, пратрымаўся ва ўладзе. А вось зараз мы пабачылі Лукашэнку, які здае фізічна, які здае ментальна. Ну, у гэтым нічога новага няма. І яшчэ дадаткова так ужо упэўнена сябе не пачувае, бо ўся гэтая агрэсія, гэта ж не ад таго, што ў цябе ўсё добра і ты ўпэўнены. Уся гэтая агрэсія, абразы, гэта ад неўпэўненасці. Добра, яны там яшчэ шабаш свой працягваюць, але давайте да іншых тэмаў, тым больш што іх хапае. Далёка каб не адыходзіць ад польскага пытання. Лукашенко ж вот пастаянна расказваў про тое, вот паглядзіце, там жа ж яны на захадзе новыя ваенныя базы адчыняюць, узбраенне там гоняць, і тут Польша со сваёй заявай про готовность разместить ядерную зброю на тэрыторыі Польши. Ну так можа быть ёсць подставы для страха у Лукашэнкі. Сапраўды тут вот толькі і думае захад про тое, что как бы это напасці усе агулам і заваліць гэтага зубра беларускага непахіснага Лукашэнку, з якім толькі відаць усім светом справіцца можна, а также ж эту вот беларускую армію непераможную не возьмеш. Ці там іншыя ўсё ж таки думкі на захадзе ёсць, для чаго яны гэта ўсё ваенныя перабыванні свае ладзяць. А як жа, я вось тут пытаюсь у гэтым кантэксце, а як жа беларуская ядерная зброя? Беларусь цяпер, як кажа Лукашенко, ядерная дзяржава. Ну, тут якая ўжо розніца ў гэтым сэнсе, што там у Польшчы адбываецца? Ну, хай яны там усю армію паставяць пад ружо, ну, з пазіцыі Лукашэнкі. У цябе ж ядерная зброя, і ты ж, як ён заўсёды кажа, ён у адрозненне ад некаторых гатоў яе прымяніць, і там будзе такая шкода праціўніку, што ўжо зусім мала не пакажацца. Ну да, сядзі сабе спакойна, пацягвай белаколу, пакурывай і толькі паплёўвай у бок той Польшчы. І глядзі, што там ужо гэта ядерное оружие, тым больш ядерная зброя, тым больш, што там ніхто асабліва яго ў Польшу-то прывозіць і не збіраецца. Вось. Ну, тут у Лукашэнкі, у яго тут іншая логіка, і ўсё ж таки, напэўна, ён разумее, што ядерная зброя – гэта, канешне, важны чыннік, безумоўна, гэта важны чыннік, но калі мы паглядзім на гісторыю другой паловы 20-го стагоддзя да сённяшняга дня, ну, хапала сапраўды канфліктаў, сур'ёзных канфліктаў, у якіх ядерныя краіны не перамагалі. Я б тут толькі падкрэсліў бы тэзу кітайскага спецыяліста Фэня, кітайскага русіста, спецыяліста па расійскай гісторыі, які напісаў там на мінулым тыдні, калі я не памыляюся, у яго быў артыкул у амерыканскім часопісе, у брытанскім, прабачце, часопісе
за экономіст, і ён там вельмі слушна прывёў шэраг прыкладаў ядзерных краінаў, якія атрымлівалі паразу, як амерыканцы ў В'етнаме, Савецкі Саюз у Афганістане. У рэшце рэшт зноў жа захад, Злучаныя Штаты і астатнія у Афганістане не так даўно. Так што ядерная зброя гэта, канешне, вельмі важны фактор, але гэта не факт, што ён такі ўжо будзе такі вырашаючы. Цяпер, што тычыцца ў Польшчы. Ну, у Польшчы, з майго пункта гледжання, ёсць усе падставы, каб жадаць размяшчэння гэтай ядзернай зброі. Прынцыпова, канешне, гэтую сітуацыю не зменіць. Калі будзе агрэсія супраць Польшчы, то Польша ўсё роўна будзе спадзявацца на дапамогу Злучаных Штатаў і іншых партнёраў па НАТО. Нават калі мы себе ўявім, што на тэрыторыі Польшчы будзе размешчана амерыканская ядерная зброя, ну гэта будзе той жа самы прынцып, які ў прыватнасці выкарыстоўваецца ў Германії. То бок палякі будуць абслугоўваць гэтую ядерную зброю, стануць часткай гэтага ядернага амерыканскага праекта на тэрыторыі Польшчы, але выкарыстанне ядернай зброі гэта будзе рашэнне прэзідэнта Злучаных Штатаў. Так што прынцыпова, калі будзе напад на Польшчу і Злучаныя Штаты з боку России, уявім сябе, і Злучаныя Штаты вырашылі для сябе, мы адказваем ядернай зброі, ну так прабачце, адказаць ядернай зброі можна і з тэрыторыі Германії, дзе знаходзіцца ядерная зброя амерыканская, не абавязкова прывозіць яе на тэрыторыю Польшчы. Но з польскага пункту гледжання, канешне, гэта такая пэўны псіхалагічны эфект прысутнічае. Калі твоя краіна знаходзіцца ў атачэнні ядернай зброі варожых краінаў, з аднаго боку расійская на тэрыторыі Беларусі і зноў жа расійская на тэрыторыі Калінінградскай вобласці, калі на тваёй тэрыторыі таксама будзе такой пэўны, перш за ўсё, псіхалагічны парытэт, гэта не дрэнна. Але ў цэлым прынцыпова сітуацыю ў плане архітэктуры бяспекі не змяняе не тое, што расіяне прывезлі сваю ядерную зброю на тэрыторыю Беларусі, не тое, што, магчыма, амерыканскі прэзідэнт калісьці, не думаю, што гэта будзе ў бліжэйшы час, але калісьці можа гэта і сапраўды адбудзецца, што ядерная зброя амерыканская з'явіцца на тэрыторыі Польшчы. Прынцыпова гэта сітуацыю не зменіць. Пра зброю, праўда, не ядерную, але таксама вельмі сур'ёзную. Амерыканскія атакамсы, якія нібыта ўжо, ну не нібыта, а канкрэтна ўжо ёсць ва ўкраіне. Не чакаючы зацверджання вось гэтай фінансавай дапамогі, яны ўжо былі завезеныя. Як это мяняе сітуацыю і як это увогуле как бы нечакана так все казалі ужас, пакуль там няма зацверджанага бюджэта, зброі нема, а оказывается вот она ёсць. Як это меняе канфігурацыю? Ну гэта безумоўна для Украіны пазітыўны крок, і ён такі вельмі добра зроблены, элегантна. То бок пакуль там Расія пагражала, амерыканцы ўзялі і завезлі, а расійскі бок гэта відавочна праспаў, яны гэта не пабачылі. Для іх відавочна, прынамсі тыя выказванні, якія ідуць, што гэта было свайго кшталту сенсацыі. Канешне, гэта важна, гэта добра для Украіны. Зараз гаворка ідзе недзе пра 100 ракетаў, якія амерыканцы завезлі. Іх яшчэ будзе, напэўна, больш. У амерыканцаў іх, калі я не памыляюся, 4000, вось такая лічба называлася. Ну, так што завозіць яшчэ ёсць чаго. Ну і для Расіі тут нічога добрага не будзе. І тое, што я назіраю за выказваннямі заходніх военных экспертаў, вось у прыватнасці магу прывесці аўстрыйскага палкоўніка Маркуса Райснера, які лічыцца адным з галоўных военных экспертаў, прынамсі ў нямецкамоўнай прасторы, ён спадзяецца на такі эфект хаймерсаў. Вось мы ж ведалі, вось калі амерыканцы даставілі хаймерсы, сітуацыя для Расіі пагоршылася. Гэта быў такі вельмі пазітыўны эфект для Украіны, ён Украіне дапамог. Зараз ёсць спадзяванне, што тыя ж атакамсы, яны прынамсі дазволяць украінцам стабілізаваць фронт. Там жа відавочныя цяжкасці ёсць на розных напрамках фронту, і становішча сапраўды вельмі складанае. Застаецца спадзявацца, што украінцам будзе лягчэй, яны будуць выкарыстоўваць гэтыя ракеты, ці яны сапраўды паспрабуюць знішчыць
Крымскі мост, вось гэта галоўны такі сцэнарый, які расіяне падкрэсліваюць. І тут такая справа досыць спрэчная. Напэўна, можна выкарыстаць гэтыя ракеты, каб паспрабаваць знішчыць гэты мост. Але ж мы ведаем разлікі тых жа з таго ж той самай размовы генералаў нямецкіх паветраных сілаў, дзе яны лічылі, колькі ракетаў трэба выкарыстаць для таго, каб знішчыць гэты мост. Ну, гаворка ішла пра Таўрусы. Яны казалі, што можа 20, а можа нават і 25. Ці мае гэта сэнс военнага пункту з прапагандысцкага? Канешне, знішчыць Крымскі мост гэта для Украіны выдатны прапагандысцкі поспех. Так. А з пункту гледжання военнага, ці мае сэнс выкарыстаць там, не ведаю, чвэрць ракетаў, якія тебе доставілі для того, каб знішчыць гэты мост, паспрабаваць знішчыць гэты мост. Ж не факт, што атрымаецца. Гэта пытанне хутчэй да военных экспертаў. Мне тут цяжка нешта сказаць. Ну, ацэнкі, якія я бачу, яны прыкладна ідуць у такі накірунак. Гэта добры крок, які зрабілі, канешне, амерыканцы. Ён запаздалы. Яшчэ ёсць, канешне, час, каб выправіць трошкі сітуацыю, але тое, што гэтай дапамогі не было колькі месяцаў, гэта вельмі дрэнна. Гэта пагоршыла становішча украінцаў. Зараз яны змогуць хутчэй за ўсё, ну, застаецца спадзявацца, стабілізаваць фронт. Ну, пытанне, якое застаецца, а што далей? Для таго, каб нешта больш сур'ёзнае праводзіць, ну, гэтым большасць экспертаў згодныя, гэтай амерыканскай дапамогі не хопіць. І ці атрымаецца новая дапамога у гэты год прэзідэнцкіх выбараў у выпадку нейкіх форс-мажораў, ці будуць ізноў праблемы там з галасаваннем, альбо будзе лепш, гэта ўсё пытанне адкрытае. Так што сітуацыя, добрыя крокі, але сітуацыя застаецца напружнай, назовем гэта так. І адпаведна узнікае пытанне. Да, мы памятаеце гэтую сітуацыю з танкамі, калі там такое: ах, мы вот свае леапарды, калі вот вы свае абрамсы спачатку, а вот мы вот гэта, калі вы гэта. Ну так вот ёсць атакамсы. Дзе Таўрусы, Шольц? Ну, з Таўрусамі, я думаю, што пакуль выглядае так, што з Таўрусамі і Шольцам будзе цяжка. Гэта пытанне для Шольца прынцыповае, і гэта пытанне не ваеннае, хутчэй за ўсё, бо ўся гэтая аргументацыя Шольца, якую ён прапаноўваў, ну, яна выглядае з майго пункта гледжання досыць сумнеўна. Было б з майго пункта гледжання лепш, калі проста выйшаў Шольц і адкрыта сказаў: мы не пастаўляем гэтыя ракеты, бо мы сыходзім з таго, што будзе нешта ў адказ ад Расійскай Федэрацыі. І мы не жадаем, каб гэта было ў адказ, там, нас патрапілі па нашай тэрыторыі, іншае. Тут, калі б гэта было сказана, Германія выглядала б не лепшым чынам, адразу казалі б у свеце: ну вось глядзіце, яны баяцца ізноў, у іх страх перад Расіяй, але гэта прынамсі было б чэсна. Ну, такіх, канешне, заяваў ніхто рабіць не будзе. Ёсць яшчэ і палітычны чыннік, яго ніхто не адмяняў. Большасць насельніцтва Германіі выступае супраць паставак гэтых ракетаў. Шольца чакаюць выбары ў еўрапейскі парламент. У наступным годзе павінны адбыцца выбары ў Германіі. У такіх умовах ісці на досыць непапулярную меру, ну, гэта для Шольца досыць такі складаны ўчынак. Мой прагноз, ён па-ранейшаму застаецца, што гэтыя ракеты будуць пастаўлены. Пытанне хутчэй у тым, хто гэта зробіць. Зробіць гэта сённяшні ўрад на чале з Шольцам, альбо гэта зробіць наступны ўрад. Без гэтага не абысціся. Логіка вайны, яна выглядае так: рана ці позна гэтыя ракеты прыйдзецца паставіць. Калі гэта зробіць Шольц, ну, тады для яго гэта зусім будзе такая дрэнная ўвогуле гісторыя. Чалавек, які адмаўляўся, і ў выніку паставіў. Можа будзе Шольц, можа будзе наступны канцлер, але хутчэй за ўсё яны будуць пастаўлены. Я б вот ужо на працяг тэмы вайны ўсё ж таки, але троху з іншага боку, нарабіла шуму спачатку заява польскага боку пра, ну, скажем так, спрыянне,
назовем это мягко, спрыянне вяртанню ва Украіну украінскіх мужчынаў прызыўнога веку. Тое ж самае заявіў нібыта кіраўнік Міністэрства обороны Літвы, цытую: Літва таксама можа дапаможа вярнуць ва Украіну мужчын прызыўнога ўзросту. У адрозненне ад гэтых двух краінаў Германія наадварот сказала, что мы как бы гэта не будем. Я бачыў каментар з гэтай нагоды, ну правда яшчэ без Літвы, а толькі наконт Польши вашага калегі Евгена Магды, які сказаў, что это папулістская заява, что не могуць яны гэтага зрабіць, і тым больш не Міністэрству обороны гэтых краінаў такімі пытаннямі займацца. Як лічыце, вот все ж таки, что будзе далей? Ну, я тут с Евгеном Магдом пагаджуся. Гэта, конечно, популистская заява, и той же польский министр ён же подкрэсліў, что ў польскім грамадстве ўзнікаюць пытанні, калі, напрыклад, усе ведаюць, что ва Украіне ідзе вайна і як яна ідзе, а адначасова там можна пабачыць, там у тых же польскіх кавярнях можна пабачыць украінскіх мужчын, што ў палякаў узнікаюць пытанні: ну а як жа гэта, што робяць тут гэтыя украінскія мужчыны, калі там ідзе вайна? Дарэчы, падобныя рэчы я чуў у розных еўрапейскіх краінах. Тое ж самае і назіраецца ў Германіі. У 22-м годзе украінскіх мужчынаў сапраўды было нешмат. Зараз украінскіх мужчын, ну апошнім часам іх стала больш, гэта візуальна бачна, яны прысутнічаюць. І таксама я чуў ужо у нямецкім кантэксце гэты пытанне: а што гэта так? Вось там Зеленскі прымае законы, што там яшчэ людзей будуць прызываць, Украіна патрабуе зброю, а вось тут у нас украінскія мужчыны. Што робяць тут гэтыя украінскія мужчыны? Вось, канешне, гэтыя ўсе заявы любыя палітыкаў і асобных людзей, якія палітыкай не займаюцца, назовем гэта так, яны аддаюць папулізмам. Вось таким агульным гэта вельмі так добра і лёгка, седзячы недзе на канапе, разважаць пра украінскіх мужчын і пра лёс украінскіх мужчын. Я не ведаю, хто і як бы вёў бы сябе, калі б сам апынуўся ў такой сітуацыі, у якой апынуліся людзі ва Ўкраіне. Вось. Але так ці інакш, я магу себе... Так, это папулісцкія заявы, але ўсё роўна я магу себе уявіць, што і краіны Балтыі, і Польша, магчыма таксама Чэхія, яны можа будуць Украіне якімсьці чынам і дапамагаць. Як гэта можа выглядаць канкрэтна, тут сказаць цяжка. І гэта зразумела, бо і ў Польшчы, і ў Літве, і ў Чэхіі гэтая вайна па-ранейшаму ўспрымаецца інакш, чым, напрыклад, у Францыі, у Германіі альбо ў Аўстрыі. Бо ў Польшчы і ў краінах Балтыі дакладна сябе могуць уявіць, што пакалі Украіна атрымае паразу ў гэтай вайне, што яны будуць наступнымі, што ім прыйдзецца наступнымі сустрэць расійскую агрэсію. І ў гэтым сэнсе гэты тэзіс пра тое, што трэба ўзяць украінскіх мужчын і накіраваць іх на радзіму, каб яны ішлі на фронт і там ваявалі, гэты тэзіс ён можа ў гэтых краінах сустрэць падтрымку. Таму, магчыма, і ўрады нейкія меры будуць прымаць. Што тычыцца заходняй Еўропы, то тут інакш. Якраз вось той вобраз чалавека, які бяжыць ад вайны, які не жадае удзельнічаць у баявых дзеянняў, не жадае рызыкаваць сваім жыццём і кажа: галоўнае для мяне маё ўласнае жыццё, гэта менавіта той погляд, які людзям у заходняй Еўропе вельмі блізкі. Калі мы паглядзім на тыя пытанні, якія ў той жа Германіі праводзіліся, калі людзей пыталі: что вы будете рабіць, калі ваша краіна апынецца ў такой же сітуацыі, як апынулася у лютым 22-го года Украіна? Что вы будете рабіць? Ну добра, ну гэта іншая сітуацыя, тут краіна НАТО, але ўсё ж таки, вось, ваша краіна перад тварам такой навалы апынулася. І пачынаецца вайна. Вайна прыйшла да вас. Што кажуць людзі? Самыя папулярныя адказы яны такія: альбо я пакіну краіну, альбо я буду імкнуцца жыць, існаваць так, як я і па-ранейшаму існаваў. То бок жадаючых пайсці ваяваць, абараняць радзіму у той же Германіі іх куды менш, чым, напрыклад, ва Ўкраіне.
Таму такія паводзіны, я не скажу, што гэта ўжо такі масавы феномен ва ўкраіне. Ну ён таксама, канешне, прысутнічае людзі, якія імкнуцца з'ехаць з краіны, каб не патрапіць на фронт. Спачування да гэтых людзей і разуменне іх пазіцыі яно ў заходнім грамадстве прысутнічае. Таму, канешне, пра тое, што тут кагосьці будуць выдаваць, браць і накіроўваць у Украіну, каб яны ішлі на фронт, ну, мне такое ў заходнееўрапейскім кантэксце цяжка выявіць. Таму тут Украіне разлічваць на нейкую дапамогу не прыходзіцца. І, дарэчы, калі Польша і іншыя краіны пачнуць актыўна Кіеву дапамагаць і накіроўваць мужчын ва Украіну, я б тут прагназаваў бы якраз такі сыход вось гэтых самых мужчын у прызыўным узросце у заходнім напрамку Украіны, дзе яны дакладна будуць для сябе ў бяспекі і не змогуць вярнуцца і не будуць іх накіроўваць ва Украіну. Напрыклад, там Аўстрыя, Швейцарыя, Германія. На завяршэнне, ці сочыце вы за выбарамі ў каардынацыйную раду? Якія вот у вас можа быць эмоцыі, каментары, назіранні? Па шчырасці асабліва не сачу. Я ведаю, што яны адбываюцца. Я бачу загалоўкі, но я мушу сказаць, што зараз адбываецца так шмат розных падзеяў, што ў мяне фізічна не хапае часу яшчэ для таго, каб сачыць за гэтым. Просто гэта пытанне прыярытэту. Пры ўсёй павазе на данный момант выбары ў каардынацыйную раду не з'яўляюцца маім прыярытэтам у сэнсе інтарэсаў. Ну, лагічна. Ну і на завяршэнне такім чынам просто не можам абысці гэтую дату. Заўтра 26 красавіка чарговая гадавіна аварыі, катастрофы на Чарнобыльскай АЭС. Дата гэта ўжо, ну, в прынцыпе, адышла, не асабліва ўжо балюча для беларускага народа. Я так разумею, што ў самой Беларусі ніякім чынам, ну, в сэнсе, узгадаваць яе наўрад ці будуць. Чарнобыльскі шлях няма каму праводзіць, да і не дазволяць. За мяжой, да, правядуць, але ці застаецца гэта ў фокусе гэтая тэма? Ну, рэжым Лукашэнкі ўсё зрабіў на працягу гэтых 30 гадоў, каб гэтую тэму выцесніць. І тут трэба сказаць, што пэўныя поспехі ёсць. Так што тэмы яе ў публічнай прасторы яе фактычна няма, нягледзячы на тое, што гэта фактычна галоўная беларуская трагедыя пасля другой сусветнай вайны. Ну, вось гэты курс на тое, што вось яна, гэтая катастрофа была, мы яе пераадолелі, ідзем далей, мы усе пытанні больш ці менш вырашылі. Вось гэты лукашэнкаўскі наратыў, ён аказаўся досыць паспяховым. Ну, прынамсі тое, што бачна на дадзены момант. Але не ўсё, ізноў жа, і ў гэтым сэнсе не ўсё так проста. Вось мне нават было цікава з гэтым усебеларускім народным сходам, калі я вось напрыканцы да яго вярнуцца. Вось Лукашенко яго зараз праводзіць. Ну, ён жа мог з тым жа так жа правесці яго, і гэта нават было б у пэўным сэнсе больш лагічна. 2 дні на гэтае мерапрыемства запланавана. То бок пачаць у чацвер, скончыць у пятніцу і ў пятніцу ўвечары накіраваць гэтых усіх людзей дадому, каб яны там ужо спакойна адыходзілі ад гэтага усебеларускага народнага сходу. Гэта было б лагічна. Не, яны гэтым разам так не зрабілі, бо ўсё ж таки нават для Лукашэнкі 26 гэта такая, 26 заўтра. Гэта ўсё ж таки такая асаблівая дата. Ён не можа сядзець у усебеларускім народным сходзе. Ён, напэўна, накіруецца ў чарнобыльскія раёны і зноў жа будзе прасоўваць там тыя свае наратывы. То бок чарнобыльская трагедыя, гэта трагедыя, якую ў Беларусі прынята афіцыйна ўзгадваць толькі 26 красавіка, і акцэнт робіцца, як звычайна, на поспехі уладаў у пераадоленні гэтай трагедыі. Дякую вялікі. На завяршэнне я б хацеў адказаць нашаму гледачу пад нікам Мушрум, который ужо каторы эфір уздымае пытанне, чаму не прызначылі суддзей, старшынь канстытуцыйнага верхоўнага суда і гэтак далей. Вот гэта пытанне яму чамусьці баліць. Ведаеце, мне абсалютна ўсё адно, фіолетава, таму што ні гэтыя структуры, ні канстытуцыйны, ні верхоўны суд нічога не вырашаюць, ні гэтыя людзі, і таму ёсць яны, нема іх,
прызначылі іх, не прызначылі, каго, чаму, мне абсолютно фіолетава. І я вот не хацеў марнаваць час нашага эксперта, задаючы гэтае яму пытанне, каб ён спрабаваў прааналізаваць, чаму ж Лукашенко не назначыў суддзей Конституцыйнага суда. Дзякуй Богу, что до гэтага не дайшло, і пры новай Беларусі будзем абмяркоўваць, а пакуль не вырашае нічога гэтая структура, і таму абсалютна не цікавая. Дзякуй вялікі спадару Александру, хаця можа я памыляюся? Не, я тут пагажуся, цалкам пагажуся. Таму дзякуй вялікі спадар Александр. Нагадаю ўсім пра неабходнасць подписываться на YouTube канал Еврорада і телеграм-канал спадара Александра Фридмана. Расширвайте, подписывайтесь, ставьте свои падабайки, задавайте свои пытанні, пишите комментары. А у нас у эфиры чарговы выпуск программы Ідэя X. Жыве Беларусь. Жыве.